Яны перажылі савецкую дыктатуру, але не вытрымалі выпрабавання дэмакратыі. Яны рэпетавалі ў аўтобусным парку і ледзь не абрынулі цэлы паверх у мастацкай вучэльні. У іхнай гітары грала сусветная знакамітасць, а іншы ўдзельнік цяпер піша песні для лепсы і саладухі. Імі натхняліся, іх кэнселілі. Яны былі сапраўднымі рок-зоркамі незалежнай Беларусі. Сёння я прынёс вам гісторыю культавага гурта «Мроя». Гатовыя? Тады пачынаем. 1981 год. У мастацкай вучэльні імя Глебава праходзяць навагоднія танцы. На першым паверсе грае афіцыйны вакальна-інструментальны ансамбль установы. На другім зусім малады гурт «Эскалатар». Хлопцы выконваюць песні «Машыны времени» і «Воскресенье». І робяць гэта настолькі самааддана, што ў хуткім часе ўся публіка бяжыць з першага на трэці паверх слухаць новых мясцовых зорачак. У выніку здарыўся калапс. Падлога ледзь вытрымала гэты студэнцкі двіж, і пра «Эскалатар» натуральна загаварылі. Менавіта гэты выпадак у вучэльні значна ўскладніць новаму гурту жыццё. Пра гэта я абавязкова распавяду пазней, а пакуль пазнаёмлю са складам маладога калектыву, які лупіць каверы на модныя расійскамоўныя гурты і толькі марыць зарабіць уласны матэрыял. Усё пачалося за год да гэтага эпічнага канцэрту на танцах у Глебаўцы. Восенню 1980 году на педагагічным аддзяленні вучэльні пазнаёміліся два студэнты – Уладзімір Давыдоўскі і Лявон Вольскі. Яны вырашылі стварыць рок-гурт. Склад фарміраваўся дужа хаатычна. Спачатку ў безыменным калектыве з'явіўся бубнач Сергей Лоскутаў, але ў хуткім часе ён стаў гітарыстам, а за бубны сеў аднагрупнік Вольскага Олег Демідовіч. Вось так і пачынаўся гурт, які ў хуткім часе атрымаў назву «Эскалатар» і зрабіў той самы эпічны канцэрт на трэцім паверсе. Пасля такога поспеху хлопцы пайшлі да адміністрацыі і папрасіліся рэпетыраваць на базе Глебаўкі, а ім адмовілі. Чаму? Афіцыйная прычына гучала так: прывядзенне паверху ў нягоднасць. Але ў хлопцаў з гурта «Эскалатар» была свая тэорыя. Яна і, на маю думку, даволі праўдападобная. У тым самым вакальна-інструментальным ансамблі з першага паверха, які не ўтрымаў сваіх слухачоў, граў сын дырэктара вучэльні. І калі б «Эскалатару» дазволілі рэпетаваць, месца б страціў іншы гурт. Ну вось так і пачыналася гісторыя студэнцкага калектыву, які толькі-толькі пачынаў сваю магутную кар'еру. Умовы былі даволі спрыяльныя. Пасля Алімпіяды 80-го года прайшла адліга, і канцэрты рок-гуртоў ужо не падаваліся чымсьці нерэальным. На гэтай хвалі адбывалася шмат усяго цікавага. І я вам ужо распавядаў пра гэта ў папярэдніх выпусках. У гэтую хвалю адчайна хоча ўціснуцца і новы гурт, таму замест расійскага «Эскалатара» з'яўляецца беларуская «Мроя». Тады ж хлопцы пачынаюць пісаць уласныя песні. Але ёсць экзістэнцыяльная праблема. У гурта няма памяшкання для рэпетыцый. Што рабіць? Усё проста. Летам 1982 году Вольскі і Давыдоўскі знаходзяць на 13-м кіламетры гарадзенскай шашы ў вёсцы Дзегцяроўка закінуты клуб і пачынаюць там рэпетыцыі. Прыкладна тады ж фарміруецца класічны склад гурта. Вакал і клавішы – Лявон Вольскі. Гітара – Уладзімір Давыдоўскі. Бубны – Олег Демідовіч. Бас-гітара – Юрай Сляўкоў. І праз некаторы час студэнты пішуць сваю першую беларускамоўную песню «Лабірынты». Я вам больш скажу, гэта першая песня, якую Лявон Вольскі напісаў па-беларуску. Упершыню я апублікаваў у сеціве партал «Тузін гітоў», адаслаў яго ў рэдакцыю нобелеўскі лаўрэат і праваабаронца, а цяпер палітзняволены Алесь Бяляцкі. Вось як усё адбывалася. Песня нарадзілася ў вёсцы Дзегцяроўка пад Менскам, дзе ансамбль у 1984 годзе выступаў на танцах. Запіс адбыўся ў інтэрнаце аўтакалоны на вуліцы Харужай у Менску, дзякуючы намаганням актывістаў суполкі «Майстроўня». У прыватнасці мікрафон трымаў лежачы ля дынаміка Віктор Івашкевіч. Разам з іншымі запісамі «Лабірынт» распаўсюджваўся на шпульках, бабінах, у якасці ўзору свядомага року, паводле вызначэння Сергея Дубаўца. Запіс праляжаў болей за 30 гадоў у скрыні Алеся Бяляцкага, які не так даўно алічбаваў яго і даслаў у рэдакцыю «Тузін FM». Ну што, гатовыя паслухаць, з чаго пачынаўся беларускі рок? Тады трымайце! Нічога я не бачу цемры і ценя, няма даўно тут ні святла, ні ценяў. Жыве ў душы маёй моя надзея, нічога я не бачу, толькі сцены. А вось вам яшчэ адна песня таго часу «Стары храм». Храма старога каменне зрабілася сонца праменнем, ён асвятляе наш лёс, ён асвятляе наш лёс.
Ідэя песні належыць бубначу Олегу Демідовічу. Тэкст музыкі напісалі па радку, калі яшчэ вучыліся ў Глебаўцы, акурат падчас лекцыі па чарчэнні. Альбом жа запісваўся на чарговым рэпетыцыйным пункце у сутарэннях дома літаратара. Распаўсюджваўся праз перапіс з магнітафона на магнітафон. Гэта версія песні, якая з'явіцца толькі праз 4 гады, калі Мроя атрымае магчымасць запісаць альбом «Стары храм». Але да гэтага яшчэ далёка. Пакуль музыканты бадзяюцца па розных кропках. Пасля клуба ў Дзегцяроўцы яны рэпетуюць у аўтапарку ў Зялёным лузе. Пасля у тым самым інтэрнаце аўтакалоны на вуліцы Кульман. Карацей, праблема перашкод столькі, што цяпер бы шмат хто кінуў гэтую музыку і займаўся б іншымі больш простымі справамі. Але хлопцы былі ўпартыя. Ды памятаеце, я вам распавядаў, што была адліга. Ну дык вось, у 1983 годзе Мроя пазнаёмілася з лідарамі аб'яднання «Майстроўня». Што гэта такое? Гэта моладзевае аб'яднанне, што паўстала ў Мінску на пачатку 80-х. Мэтай было нацыянальнае адраджэнне. Адраджаць трэба было прыкладна ўсё. Ад народных песень да гісторыі краіны. Ну вось, Мроя часта з'яўлялася ў доме прафсаюзаў на тусоўках «Майстроўні». І гэта настолькі натхняе маладых музыкантаў, што яны шукаюць усе магчымасці, каб запісаць свой першы альбом. І нібыта у іх амаль атрымліваецца. Яны дамаўляюцца зрабіць запіс на студыі «Бонды», але не паспяваюць. Амаль усіх удзельнікаў Мроі забралі ў войска. Олег Демідовіч служыць у танкавых войсках у Хмяльніцкім. Владзімір Давыдоўскі ідзе ў асіповіцкую артылерыю. Лявон Вольскі у паветраныя войскі пад Слуцкам. Па стане здароўя адкасіў толькі Юрась Ляўкоў, але і ў таго здараюцца праблемы. Справа вось у чым. У 1982 годзе Мроя ўжо даволі прыкметны гурт. Хлопцы перамагаюць на студэнцкіх конкурсах, выступаюць у Траецкім, дзе ў тыя часы збіраюцца хіпі. Часта з'яўляецца на тусоўках «Майстроўні» і «Талакі», яшчэ аднаго нацыянальна арыентаванага аб'яднання. Лабірынт, лабірынт, лабірынт. Ну і вось, трое з 4 удзельнікаў гурта пад наглядам, але адзін жа ў войска не трапіў. Таму Ляўкова выклікаюць на размову КДБ. Натуральна, усе акалічнасці той размовы зараз рэканструяваць немагчыма. Але вядома, што перш за ўсё Ляўкову дасталася за песню «Чужаніца». Чаму? Холодная земля, заснеженный вокзал, тут теплыни няма у сэрцы і у душы. Гэтая песня нарадзілася, калі Польскі і Давыдоўскі з'ездзілі ў Маскву. Ну вось, напісалі песню пра чужы горад, а выніку пясочылі Ляўкова, как это столица нашей родины, а вы тут устраиваете такие вещи. У выніку бас-гітарысту паставілі ультыматум. Больш ніякіх кантактаў з Талакой і ўдзелу ў Мроі. Ага, конечно. Праз год хлопцы вяртаюцца з войска, і Мроя пачынае свой самы актыўны перыяд у кар'еры. Менавіта ў той час музыканты запісваюць адразу 2 альбомы «Стары храм» і «Зрок». Запісы аматарскія, але затое можна хаця б зразумець, як у той час гучаў беларускі рок і адны з галоўных яго папулярызатараў. Што праўда, не абыходзілася і без правалаў. Вось вам прыклад. После 2-гадовага перапынку хлопцы з Мроі выступілі на прэзентацыі першага выпуску літаратурна-мастацкага часопісу з дужа прыгожай назвай «Жыццём вымяраем свой крок». Вось як апісваў гэты канцэрт у хронікі гурта Мроя Сяржук Сахараў. Выступ прайшоў правальна, што спарадзіла чуткі пра канец Мроі. Але ніякага канца не здарылася. Наадварот, за год Мроя набірае такую форму, што канцэрты ідуць адзін за адным. У гародні гурт выступае на фестывалі разам з заапаркам. На сольным канцэрце прадстаўляе праграму «Зрок» і выклікае ўжо сапраўдны фурор. Настолькі, што на наступны дзень музыканты выступаюць ужо з уключаным у зале святлом пад аховай перад сцэнай.
увесь гэты час мроі прыпісаная да мінскага дома літаратараў. Ажно пакуль не адбываецца акцыя, праз якую музыкантаў выкідваюць з памяшкання. Гаворка пра дзвінскі паход, пратэст супраць будаўніцтва дзвінскай ГЭС у Латвіі, які арганізавала аб'яднанне Талака. Удзельнічаў у гэтай акцыі і гурт «Мроя», і рэакцыя ўладаў была вокамгненная. Так мроя з рэспектабельнага дома літаратараў апынулася ў аўтобусным парку на вуліцы Апанская. Але і гэта яшчэ не ўсё. Летом 1987 года у газете «Советская Беларусь» вышел артикул «Найти свое лицо» о некоторых тенденциях развития рок-музыки в республике. Яго аўтар крытыкаваў беларускі рок і дасталася ў тым ліку мроі. За што? Вось вам цытатка. «Исполнение народной колядки в стиле металл больше походит на профанацию музыки». Ну як вам фармулёўка? Але і гэта яшчэ не ўсё. У прэсе багата крытыкавалі беларускіх рок-зорак, і вось вам яшчэ адзін прыклад. У 1988 годзе мроя і іх наваполацкія паплечнікі «Мясцовы час» выступілі ў мінскім ПТВ-72. Пасля яго ў газеце «Вечерні Мінск» з'явіўся манументальны артыкул. У ім пішуць, што музыканты скандавалі са сцэны «Вайна палявання», «Вы за колючым дротам», а яшчэ размахалі на сцэне бела-красна-белым флагам, сімвалам беларускіх буржуазных нацыяналістаў. Але самое смешное вот что. После так называемого концерта из-за кулис педагоги училища ведрами выносили бутылки из-под водки. Так внушается молодым дух экстремизма. Пройшли десятигоддзі, а метадышкі не памяняліся. Але часы былі іншыя, таму часопіс літаратуры і мастацтва нават апублікаваў адказ музыкантаў мроі на гэты артыкул. Што б чакала настолькі смелы гурт цяпер? Напэўна, у лепшым выпадку ён бы страціў магчымасць выступаць, а ў найгоршым я нават баюся ўключаць сваю фантазію. Але ў канцы 80-х былі зусім іншыя часы. Яшчэ адна хваля адлігі. Вось як той перыяд апісваўся ў праекце «Залатыя дыскі беларускага рок-н-рола». Камсамольскія арганізацыі актывізавалі працу з моладдзю. Рок-музыка пазбавілася ўсялякіх забаронаў, канцэрты і фэсты пачалі праводзіцца абсалютна легальна. А гурт «Мроя», што так пужаў чыноўнікаў сваёй антысавецкай грамадзянскай пазіцыі, нарэшце атрымаў атэстацыю гарвыканкамі. Цяпер музыканты маглі даваць канцэрты і не баяцца, што іх разгоняць, афіцыйна выдаваць свае запісы, атрымліваць грошы за сваю музычную дзейнасць. Гэтую акалічнасць адразу скарысталі музычныя журналісты Анатоль Мяльгуй і Вітаўт Мартыненка. Як скарысталі? Напісалі ліст у фірму «Мелодыя» з прапановай зрабіць запіс песень таленавітых беларускіх гуртоў. І ў выніку ў Мінск прыехаў той самы аўтобус са студыяй гуказапісу ўнутры. І мроя атрымала магчымасць стварыць свой культавы альбом «28-я зорка». Для пачатку вось вам вокладка. Змрочная, гатычная, цалкам у духу артаў таго часу. Вы моцна здзівіцеся, калі даведаецеся, як рабілі гэтую вокладку музыканты. Вы ж памятаеце, што амаль усе яны скончылі Глебаўку? Ну дык вось. Вольскі і Дземідовіч зрабілі з пластыліну твары ўсіх удзельнікаў гурта, а пасля абгарнулі іх пап'е-машэ і сфатаграфавалі. Вось так атрымалася выява, якая стане адной з самых пазнавальных у беларускім року. Але вернемся да запісу. Ён праходзіў у надзвычай складаных умовах. Справа ў тым, што амаль перад пачаткам студыйнай працы з гурта пайшоў Давыдоўскі. Чаму? Зразумеў, што не можа рэалізаваць свае творчыя магчымасці ў мроі і вырашыў выступаць сольна. Пасля ён яшчэ стварыў праект «Вялікае княства» і нават запісаў з ім некалькі песень. Можаце зацаніць. Я зайду ў царкву, ды пастаўлю свечку, гэта лепей, чым жыць мінулымі днямі, гэта лепей, чым верыць у сваю вечнасць, атрымаўшы запрашэнне на сваё пахаванне. Вецер б'ецца ў акно, я пабег бы ўслед за хуткай ракой. Дык а хто прыйшоў на месца Давыдоўскага? Гітарыстаў было вельмі шмат, і я вам распавяду пра іх падрабязней. Але падчас запісу 28-й зоркі у склад гурта трапіў яго гукарэжысёр са шляхетным імем Венедыкт Конеў-Петушкевіч. Ён перапісаў партыі Давыдоўскага пад сябе і пайшоў з хлопцамі ў студыю. Пожалуйста, я великий майстер, завжди со мною трофейный шмайсер. Мама, мама, мафія! Мама, мафія! Запіс ішоў цяжка. Но ўсё пра ўсё ў музыкантаў было толькі 3 дні.
Працаваць можна было толькі ў дзень, таму яны дамаўляліся за бутэльку з персаналам, пісалі альбом у холадзе паміж рытуальнымі куляннямі чаркі. Ну і вось вам вынік гэтай працы. 40-хвілінная 28-я зорка, якая адразу ж выйшла накладам у 2000 асобнікаў. Музыкі стварылі невытлумачальную і запатрабаваную перад будовачным слухачом атмасферу. Цяжкі хардавы гук, надрыўны вакал і абавязковая сацыяльная заклапочанасць у тэкстах. У гэтым альбоме быў налёт арт-року, уплыву якога мы ў далейшым намагаліся пазбягаць, кажа Вольскі. Што азначае таямнічая лічба 28, не ведае нават сам аўтар Лявон Вольскі. Але хіба не гэты трэк тут самы хітовы і вядомы, а славуты рок-музыкант. Апошні нумар 28-й зоркі, на які БТ зняла першы кліп гурта і нават заплаціла хлопцам ганарар. Зацаніце, як гэта выглядала. Я не люблю шикарных баляв, я не прихильник эстетства. Мне нет досподобы духовных ханной и талент, який продается. Я не люблю солодких спевов и песен, ресторанный вариант. Я з тих, хто не шкодує свої нерви. Я рок-музика. Што скажаце? Ці падабаецца вам такі стыль? Тут цікава вось што. Праз шмат год Вольскаму праляцела за тое, што ён не стрымаў слова, якое лупануў маніфестам у тэксце песні. Вось вам цытата. Не ведаў тады Вольскі, калі спяваў пра нянавісць да песні рэстараннага варыянту, што праз 13 год на фоне азэзлых ад кампамбулі твараў будзе прэзентаваць альбом застольных песень у нятанных менскіх рэстарацыях. Сёння лідар Мроі збольшага ўспрымае тыя музычныя творы 80-х як праяву юнацкага максімалізму. Але хіба аўтары гэтых радкоў былі не дужа ў кантэксце стварэння песні і ўсёй іроніі, якая за ёй стаяла. Праз 1,5 дзесяткі гадоў Лявону Вольскаму ставілі ў віну невыкананне агучаных у тэксце абяцанняў. Не кожнаму дадзена адчуць іронію. Вольскі з Давыдоўскім напісалі гэтую песню ў рэстарацыі «Папараць кветка». Традыцыйна выдурняліся, прыдумваючы парадку. 1989 год увогуле быў максімальна насычаным для Мроі. Ну вось уявіце, вечерні Мінск працягвае сваю барацьбу. Там выходзіць інтэрв'ю з лідарам гурта Сузор'я, і той кажа, што Мроя – гэта торжество безвкусіцы. Але следам адбываецца запіс 28-й зоркі, і гурт едзе на магутны фестываль «Чырвоны рута» ва ўкраіне. Зацаніце, які вайб. Мне сябры мне в кавярне сказали, что ты сходишь тут понурый таких. Лепей поехали с нами в Австралию, нас там шагают давно земляки. Ужо ў наступным годзе паперла па поўнай. Мроя перамагае на фестывалі «Тры колеры», а Вольскага называюць найлепшым клавішнікам. Гуляй, душа, гуляй, хоть тут зусім не рай, але ж прынамсі родны край. Гуляй, гуляй! Гурт едзе на басовішча. Як думаем і гаворым, мне здаецца, што яшчэ горш робіцца. Некось ездили мы поза межамі нашей імперии, и что нас здзіўляла? У іхніх крамах паўсюль все ёсць. Думайце пра добра і хадзіце на канцэрты, хадзіце на выставы. Это шмат вельмі зараз усяго развялося, так што давайте. Выдае 28-ю зорку. Вось моя земля под ногой бяжыць, вось моя земля у снягах ляжыць. І запісвае наступную плыту «Біяполе». Моё биаполе, кожнаму воля. На ім 100 днёў адзначай быць весельем. З'яўляецца на ўсіх магчымых канцэртах і фестывалях. Все-таки забиваю рок-н-ролл. Одиное, что вот аренду, вот нас погнали с того помешкания, у нас аренда была. Вот тут аренда, разумеется, так само. Так договаривались мастер до 6 часов. Аренда, Что такое? Михалыч, Михалыч, як домовлялись? Мужики последний раз. Все, не, ну. Последний раз, мужики. До 6. Грае нават у клубе КДБ імя Дзяржынскага. Цяпер там ад аднаго прозвішча Вольскі курчацца вушы і валаскі стаяць на руках і нагах. А тады Мроя лупіла ў чэкісцкім клубе паўакустыку. Як вам такое? Падавалася б, гурт на шляху да сапраўднай знакамітасці і поспеху. Што магло пайсці не так? Выступы ў Францыі, замежныя беларускія фестывалі, ратацыі на радыё і тэлебачанні. Адзінае, што гітарысты ў гурце пасля Давыдоўскага не затрымліваліся.
Спачатку пайшоў Коніл Петушкевіч. На яго месца стаў малады і таленавіты Леанід Шырын. Памятаеце, я вам пра яго распавядаў? Ён пачынаў у гурце «Новае неба» з Касій Камоцкай, а пасля зрабіў круты паварот у кар'еры. Было ўсякае. Спяваў з Дудзінскім у гурце «Да Вінчы», пісаў песні для Лепсы і Саладухі, а цяпер працуе ў шакуцінскім прадзюсарскім цэнтры «Спамаш» разам з Ланской. Але і гэта яшчэ не ўсё. Пасля Шырына ў гурт прыйшоў новы гітарыст, і вы моцна здзівіцеся, калі даведаецеся, хто. Вось ён. У складзе нямецкага гурта «Рейдж» Віктар Смольскі, сусветна вядомы гітарыст, сын беларускага кампазітара. Смольскі ўдзельнічаў у «Мроі» менш за год і з'ехаў у Нямецчыну. «Мроя» зноў засталася без гітарыста і асаблівых перспектыў. Чаму? Адказ на гэтае пытанне дужа парадаксальны. Але спачатку я пазнаёмлю вас з чарговым і апошнім гітарыстам «Мроі» – Пітам Павловым. Вось ён у складзе культавага гурта. Менавіта з ім сфарміраваўся не толькі апошні склад «Мроі», але і класічны склад новага гурта – НРМ. Але гэта ўжо зусім іншая гісторыя. Так а што здарылася з «Мрояй»? Чаму яна перастала існаваць? Спачатку цытата з праекту «Залатыя дыскі» беларускага рок-н-рола. Пасля распаду вялікай краіны гурт не здолеў упісацца ў новую грамадскую сітуацыю. Думаю, варта было пасля гэтага запісу «28-я зорка» распусціць гурт, кажа сёння Вольскі. Усё ж, «Мроя» праіснавала яшчэ 4 гады, да верасня 1994 года. Увогуле, найлепшы клавішнік 1990 году Лявон Артурович Вольскі дастаткова самакрытычна ацэньвае той перыяд. Тое, што было тады, гэта банальны юнацкі самавыраз. Сабраліся людзі здольныя, адразу, відаць, не ўмеючы граць, яны штосьці цікавага панапісвалі. Усе былі не падарункі, таму што гэта юнацтва. Усе такія максімалісты, усе лічаць сябе вельмі сур'ёзнымі, асабліва некаторыя. Не я, канешне. Цытуе Вольскага радыёрацыя. А вось словы Вольскага з кнігі «Іх мроя, іх НРМ». Мы не маглі сябе знайсці ў часы росквіту дэмакратыі, бо змагарамі былі і іміджам і душою. А на той час змагарства сталася абсалютна непатрэбным. Парадокс, праўда? У вольнай і незалежнай Беларусі не знайшлося месца гурту, які пачынаў беларускі рок. Але, магчыма, удзельнікі і самі стаміліся ад сваёй музыкі. У іх з'явіліся іншыя арыентыры і іншыя ідэі. І ўжо зусім хутка паўстаў зусім новы калектыў – Незалежная Рэспубліка Мроя, скарочана НРМ. Што было далей, вы ведаеце, а калі не, я вам яшчэ абавязкова раскажу. А пакуль паглядзіце адзін з апошніх выступаў «Мроі» і ўявіце сабе, як бы магла развівацца беларуская музыка без дзесяцігоддзяў забарон і пераследаў. Якой бы яна была, якімі б былі мы, якой бы была наша «Мроя». Сёння рана, заўтра позна. Сёння прогі, заўтра цень. Паваротак зробіць лёс. Зробіць месцы, ноч і дзень. Гэта канал Міністэрства сепультуры і я, Саша Чарнуха. Дзякуй, што паглядзелі гэтае відэа. Калі яно вам спадабалася, падтрымайце канал на сервісе Buy Me Coffee. А ў наступную нядзелю я прынясу вам яшчэ адну цікавую гісторыю пра беларускую музыку. Да сустрэчы ў міністэрстве!